Вітаю! З вами Шпіц Чумка, і ви на каналі Пол Первого. Вясна ў разгары, хочацца абнавіцца і пачаць новае жыццё. А дапаможа мне ў гэтым сённяшняя госця, стылістка і экспертка ў модзе Ганна Прышывалка. Падпісвайся і пабеглі глядзець. Ганна Прышывалка, так? Сёння ў нас в гасцях. Прывітанне, Ганна. Ой, ну вітаю тебе, даражэнечкі. Скажу, у тебя вельмі цікавае прозвішча. Угу. Ці это твой псевдонім? Не, гэта моя сапраўдная фамілія па бацьку. Ведаеш, нават калі замуж выходзіла, прынцыпова не змяняла фамілію. Вырашыла быць вось прышывалачкай. Па-першае, у мяне муж вельмі знакаміты такі чалавек. Сапраўды? Сапраўды, але, разумееш, ён такі музыка. І удзельнік такога, ведаеш, бойз-бэнд. Бойз-бэнд? Бойз-бэнд, так. Які? Валасы з месца? Не, ну, карацей кажучы. Дразды? Ну не. Яны падтрымліваюць такую легенду, нібыта яны ўсе такія вольныя, хлопцы, каб у фанатак заставалася такое, ведаеш, поле для мараў. Магчымасцей, так. Таму у іх, ведаеш, хутка внукі пойдуць, а ўсё туды ж. А яшчэ сын мой 10гадовы, таксама зараз, ты ведаеш, раптоўна стаў зорачкай. Так. Так, зняўся ў серыялы «Працэсы» у той частцы, патрыятычнае выхаванне ў галоўнай дзіцячай ролі. Ось так. Вось так. І ён ужо стане бацькам, так, хутка? Сын твой? Не, ну это я жартую. Вот ты кажаш, унукі. Слухай, такі прыгожы хлопчык, што я не здзіўлюся. Але, ну, спадзяюся, што бабулі ён мяне яшчэ не вельмі хутка зробіць ўсё ж такі. Ганна, вот ты мне скажи, як стыліст стылісту. Калегі. Так. Ты ведаеш, што я ж таксама ў пэўным родзе стыліст? Мне ведаеш, якія настаўнікі былі стылю і моды? Магу толькі меркаваць. Ну вось давай, паглядзім відэа. Ты на іх паглядзіш таксама. Давай. То, что не модно, на ваш взгляд. Вы понимаете, как-то да, становится модным то, что забыто. И видно, это правильно, это нормально, потому что нет, конечно же, молодые креативные умы, они приносят свои отпечатки, свои линии, свои направления, в том числе в белорусскую моду. И сегодня, скорее всего, что больше нужно говорить о тренде, чем об антитренде, потому что фактически, видимо, антитренд трудно придумать, и он навряд ли существует в теперешних ситуациях. Почему? Потому что, в принципе, красиво, модно все то, что красиво, и у каждого человека своя красота, а значит своя мода, свои тренды, свои бренды. Ну як табе? Слухай, а хто усе гэты... Хто гэта? Хто гэта? Так, я не ведаю. Настаўніца моды хаотическая Надежда Каткавец. Я, насамрэч, з ёй згодная. Я так сам. Так. Так што, тренд ці антитренд? Зараз модна і крута быць самім сабой, адлюстроўваць сваю асабістасць. І ўжо вельмі трудна казаць, што вось нешта з'яўляецца увогуле антитренд. Таму, можа, дзесьці гэта жанчына. Не могу сказаць, што я з ёй катэгарычна не згодная. А як вот ты ацэньваеш яе словы, што модна ўсё, што прыгожа? Вось тут ты малайчынка, глядзі, які ты падкаваны чалавек. Тут, так, вось, можа быць, да, ёсць пытаннічкі, таму што ну, што такое прыгожа? Вельмі адносная такая з'ява, разумееш? А можа, яна пра ўнутраную прыгажосць гаварыла? Можа быць, такім чынам. Але я лічу, што гэта вельмі адноснае, разумееш, такое прыгожа. Цікава, калі мы ўсе розныя. Дык а што тады не так, вот, напрыклад, з беларускімі дызайнерамі? Ой, з імі ўсё так. Я памятаю 17, 18, 19 год у Мінску, калі гэта быў нейкі рэнесанс, ведаеш, такі рассвет. Вуліца Кастрычніцкая, галерэя У, вось уся гэта движуха, было столькі фестываляў, праходзілі нядзелі моды. І сапраўды я ў той час даведалася пра такую колькасць неверагодна таленавітых і дызайнераў, і розных мастакоў, майстроў, рамеснікаў. Не, я вось хацеў не пра гэта спытаць, то, што ты мне кастрычніцкія, там, эти тусовкі. Я пра мас-маркет, то, што ў ЦУМах, там, у ГУМах прадаецца. Я гэта все, што даступна любому завадчаніну.
Я гэта наогул не лічыла нават. Элема там, хамволь, Што? украдзенае лекала у італьянцаў. Так я нават світанак. Світанак, мелавіца, Серж? Ну Серж. всё, так гэта ж Кім, можна папасці. панчошная, та самая, чулочная фабрыка. Слухай, ну, мне здаецца, тая ж гісторыя. Быў нейкі час, калі нават у ЦУ можна было зайсці і нешта нават сабе выбраць даже, Марк Фармель. О, Марк Пожалуйста. Фармель. У іх былі у 20-м вельмі прыгожыя цішотачкі розныя, носочки. Как панчохі, да, вось гэта ўсё. Угу. Украдзенае дизайн. Каго яны ўжо У украли? Цоя. Памятаеш? Можа быць і так, але было сапраўды, можна было ў іх знайсці, ведаеш, нешта сапраўды якаснае, нават у світанку, напрыклад, нейкім тым жа Марк Фармелі, а мелавіцу тую ж нашу. Калі выязджаеш трошачкі за мяжу, дык яна там прадавалася і яшчэ і такая, якую мы не бачылі ў жыцці ніколі. На жаль, мы толькі такія трыкатажныя трусы бачылі. Ну, условно. З дзіркамі. Так, але не ведаю, што зараз адбываецца, но гэта ж усё такое, ведаеш. Хаця не буду гэта ругаць. Таксама якасць там была. Матэрыялы у нас былі вельмі такія, бачыш. Лён, Лён, да, самы, мабыць, танны, можа быць, і ў свеце, калі хочаш. А калі б не лема, вось што папраналі бабулькі нашы? Што? Ну, вось што б яны? Я не ведаю. Ну, Зару яны навряд ці пашлі. Да того ж, можа, Зары ўжо і не... Ходили бы это вещевой павильон, Светлана, Престиж, Модник. На рынку на картонке бы там У апраналі. маім дзяцінстве, да, на рынок Динама. Ну, Жах. Лепей ўжо ў світаначак ці вылемачку. Мне больш крыўна за якраз такі, ведаеш, невялічкія бренды. Такіх вот майстроў, якія не мелі магчымасці зайсці вось на гэтыя прасторы дзяржаўных устаноў. Слухай, а ты ще вот марыла калісьці апрануць усіх там палітыкаў, беларускіх селебрыцей, Ціхановску там і іншых. Як з гэтым так адбываецца? скажу, ужо былі у мяне такія кейсы. Але, наверное, не буду. Гэта ўсё-таки такая канфідэнцыяльная інфармацыя, не буду гаворыць імёны. Яны самі ўсё ведаюць. І таксама ў інтэрв'ю я казала, што мне было б цікава і са Святланай папрацаваць. Але я тебе раскажу такую гісторыю, што ўжо на сённяшні час у Святланы Ціхановскай есть цішотачка. Так. Адна цішотачка, да якой я прыклалася сваімі вось гэтымі ручкамі. А за будкам? Так, вось калі я магла і так неяк паўсплываць, каб яшчэ кагосьці і пераабуць. О, пераабуцца бы ім сім трэба, конечно, было. Так. Хаця яны ўжо пераабуліся адзін раз. Ну, можна яшчэ разок. То некаторыя тут кажуць, я таксама глядзеў недавно этот репортаж, адзін в старым паліто ходзіць. Так. Ну, латушка, в старым паліто, сказаў, хожу. Я купіў яго на скидкі ў Варшаве, калі яшчэ працаваў у Парыжы. Вячорку нейкія-то падаравалі туфлі, бо сказалі, што ўжо працёрліся, ўжо есці прасілі. Ой, чаравікі ты мне ўвогуле это падаравалі на дзень нараджэння. Нейкія яны нейкі няеглыя. Яны, мне здаецца, заняты іншымі справамі, няма часу ў іх, ведаеш, займацца. А мне здаецца, можа, латушка, ведаеш, падаглядзеў за... Ну-ка, нагадай мне імя канцлер Германії. Шольц? Олаф? Не, жанчына. У меня з імёнамі вельмі дрэнна. Ангела Меркель. Меркель? Так. Ангела Меркель у адным сваім інтэрв'ю казала, што і там нават былі такія фотачкі прыкладзены, што яна там некалькі гадоў таксама ў адным і тым жа хадзіла пальто. І ён паглядзеў і падумаў, нічога тут саромнага і няма, калі пальто добрае. Ну, добра, што не белае. Ну так. Вось ты тут у Польшчы, тут, значит, займаешься своими справами, апранаешь, так сказать, людей, допомагаешь им этом шопингу. Так. Это, я так разумею, такая сяброўка, которая за грошы с тобой на шопинг сходит, так? Консультант. Чаму у меня пытанне адразу такое, далей не едешь? У Европу туды, на захад. Бо там же ж, я так разумею, непаханае поле. Мне Польшу распахаць для пачатку. Тут таксама яшчэ трэба нейкі матаблок. Ну, увогуле, каб не вайна,
я б засталася в Україні. Вось дзе А там рай для стылістаў, я табе Ага. кажу. Уже мне здаецца, што гэта адна з самых модных краін. Калі там было Кіеў, гэта Мекка, разумееш, там усе прыгожыя, усе стылёвыя, і ўсё гэта развіваецца. Ой, я там як рыбка. Ну, я так разумею, там зараз модная вопратка колеру хакі. Ну, на жаль, на жаль. Чакаем, калі сітуацыя зменіцца. Калі яна з моды зноўку выйдзе, Я так? нават ведаеш, уяўляю ты дзень, калі мы у СМІ пабачым спадара Зеленскага у вышыванкі прыгожай. Яму даже не патрэбна будзе нам нічога больш казаць, мы адразу ўсё зразумеем. Будзе стаяць і 20 хвілін маўчаць, так? Да, ну мы зразумеем, Со што ён... слезамі на глазах. Ой, не без гэтага, будзем усе, да. Але ведаеш, я больш зараз здесь, тут вырашыла займацца іншай справай. Ну. І ў 23-м годзе я неяк взяла на сябе, мабыць, каб гэта не гучала вельмі гучна, такую разам са сваёй сяброўкай і партнёркай Вольгай Кучаренко. Так. Мы вырашылі ўсё ж такі папытацца тут неяк адраджаць беларускую моду. У Польшчы? Так, ведаеш. Таму што так здарылася, я зразумела, што на жаль, можа не на жаль, но так атрымалася, што тут на самой справе зараз багата наших дзеячаў і дызайнераў, майстроў, рамеснікаў, фотографаў, мадэляў, стылістаў па валасам, стылістаў па макіяжу. І што яны ўсе працуюць? І, ну, цяжка ім. Ці ў жабках працуюць, бедронках? Хто як, можа і так, на жаль. І вось у нас атрымалася нават арганізаваць суполку, мы назвалі нават прыгожа Independent Fashion Community. Як? Independent Fashion Community. Или попростей незалежная модная суполка. А незалежная ад каго? Ад усіх. Мы Ад абавязкаў? Не, ну мы нікому не належым. Ведаеш пакуль, што мы самі аб'ядноўваемся. А самі сабе хаця б належыце? Ну так. Ну, да. Мы рабілі розныя мерапрыемствы, фэшн-пікнік. На Хэллоуін зрабілі вялікае мерапрыемства з паказамі ад беларускіх дызайнераў. Таму больш зараз я свой позірк на тое направіла, каб вось неяк аб'ядноўваючыся рабіць нешта, каб нават у эміграцыі мы працягвалі нейкую гісторыю развіцця беларускай моды. То мы можам нават заявіць о сябе настолькі гучна, і я гэтым упэўнена, што мы зможам заявіць о сябе не толькі ў межах Польшы, але пра нас яшчэ весь сусвет пачуе. Вось паглядзіш. І злобны смешок зараз павінен быць. Нічога не знаю. Ты ведаеш, мне гэта адна з маіх мараў і такой мой сум, што я не была ні ў Парыжу, ні ў Мілане, ні ў Нью-Йорку, ні ў Лондоне, і нават у Капенгагене не была. А што Капенгаген? Там таксама недзеля мод. Сапраўды? Сапраўды цудоўна. Ёсць яшчэ ў Токіо, ну, тоже не бяды. Вось мары, вельмі, конечно, хацелася б паехаць. Ну, ўсё наперадзе. Усё наперадзе. Граніцы, так сказаць, для цябе адкрытыя ўсе. Ну да, трохі будзем гаварыць, так стала папрасцей, конечно. Толькі мову падвучыць. Мову, так. Так Японскую. усе мовы тут трэба вучыць. Бачыш, даже нават беларускую яшчэ трэба мне. Ну, але, слухай, ты так это спрабуеш гаварыць, все добра. Дзякуй. Это вот вы, шановны гледачы, не ведаеце, а Ганна перад здымкамі мне сказала, што спецыяльна для мяне будзе сёння са мной гаварыць па-беларуску. Так, ты мяне натхняеш, і твои госці на гэта вельмі, і я вырашыла, што ўсё, гэта шыкоўны момант, калі трэба пачынаць. Таму абавязкова пастаўце Ганне лайк за мову і падтрымайце яе ў каментарах. Пяройдзем да іншай тваёй іпастасі. Ага. Вось я ведаю, што ты вядзеш такое YouTube-шоу, которое называется як? Я не договорила. Я не договорила, правильно. Всем привет! Это шоу «Я не договорила». Шоу, где мы обсуждаем темы, которые нас беспокоят. Ну и закономерное пытанне. Про что вы там не договорваете? Тое, што я там аказалася ў гэтым шоу, как бы выпадкова адбылося. Але хто мяне ведае, той зразумеў, што хто як не я, бо, як казала моя бабуля, язык без костак
не баліць, не ламаецца. Я так само няма, ведаеш? Ну, а так. Вось. І тут знайшлася другая такая дзяўчына, бо нават, мне здаецца, калі быў конкурс, я не дагаварыла, я б толькі другое месца заняла. Вось. Але мы, ў прынцыпе, бярем такія темы, вельмі важныя на наш позірк, і розныя, што как бы заўсёды астаецца нейкае такое ўражанне, што можна было бы і яшчэ. Ну, не ў тым сэнсе, што мы ніяк не можам нагаварыцца, але гэта таксама. Але мы нібыта аставляем такі, ведаеш, зазорчык. Каб людзі падумалі трошачкі Можа самі. быць, за нас нешта Сваёй дагаварылі, галавой. ведаеш? Так. У вас самый папулярны выпуск, я гляжу, пра жонку міліцыянта. Это ваша такая мэтавая аўдыторыя? Ну, можа і так. Увогуле, ведаеш, так, мы імкнемся да таго, чтоб у большасці сваёй нас глядзелі менавіта, ну, можа быць, ўсё ж такі з жанчыны, таму што мы, дзяўчыны, такое ўсё ж такі атрымоўваецца больш жаночае шоу. Але нам хацелася, каб нас менавіта глядзелі тыя, хто зараз у Беларусі больш знаходзіцца. Бо нам здаецца, што ім не хапае той інфармацыі, якую мы ім можам дагаварыць. Вось. І гэта было вельмі складаны выпуск для мяне, бо, ведаеш, такая тема, калі хацелася, конечно, усіх абмацюкаць проста, ды... Чаго это? Нашу доблесную міліцыю? Мы вельмі, ведаеш, стараліся так рабіць, каб нейкую ўсё ж такі лаяльнасць, чалавечнасць заўважыць. І, можа быць, папытацца хоць трошачкі паглядзець на іх стан зараз у межах краіны пад іншым углом. Ага. Ну і вы, сябры, я вас заклікаю падпісвацца на канал, які вядзе Ганна, я не дагаварыла, ставіць падабайкі, як і ставіць падабайкі мне, правда? Абавязкова, да. І дагаворваць. Усё, што трэба. Па-сяброўску. Я часта заўважаў у Беларусі, што не носяць нашыя суайчыннікі яркую вопратку, яркае адзенне. Вот чаму такое нейкае шэрае ўсё, чорнае? Вось як это ўплывае на характар чалавека? Так, як я пажыла ўжо у Беларусі, Пажыла у краіне, пажыла ўжо, да. Ну, што ты так мяне ўжо? Это ўсё твае словы, браваць. Вось, мне здаецца, што з пачуццём густу беларусаў усё вельмі добра. Ведаеш, таму што, напрыклад, калі я гляджу, як апранаюцца палякі, ну, такое ўражанне, што ім увогуле ўсё роўна. Ось што з шафы вывалілася, ведаеш, што і апранулі. То есть в шафе шмат адзення, што адтуль вывалілася? Ну, то есть раптам... Першае, так, галоўнае, панюхалі, так не замарэ, абсалютна. чыстенька, ну і все добра. Так. Ва ўкраінцаў у іх трошкі іншы такі перакос, яны надта стараюцца, асабліва дзяўчыны, гэта ва ўсім, у макіяжы будзе, ну такі, усе як з подіума толькі што сышлі, да? І гэта тоже такая, ну, не заўсёды добрая сітуацыя. А вось мы, беларусачкі асаблісты, неяк, ведаеш, умеем вось акуратненька, неяк інтэлігентна ў нас это атрымоўваецца. Шляхетна. Так, вось я нават беларусак тут бачу на вуліцах. Можаш адразу па тым, як чалавек апранаецца, вызначыць на вуліцы? Часценька. Украінец, беларус ці паляк? Ёсць такое. Таму мне падабаецца. Ведаеш, мне здаецца, у нас жа ёсць такая якасць беларуская. Нам вельмі важна, што пра нас падумаюць іншыя. І я заўсёды меркавала, што гэта недобрая такая якасць. Заўсёды наоборот, мы зараз вучымся там пофіг, да? Што там пра нас думаюць. Але, можа быць, менавіта гэта і добра на самой справе ўплывае на то, як мы апранаемся. На стыль. Так, можа быць, усё ж такі мы больш задумваемся, а куды я іду, а як там усё ж такі будзе больш адпаведна выглядаць, разумееш? Мы вось гэта думаем пра гэтыя справы. Мы навряд ці прыйдзем, напрыклад, у тэатр, там у шортах, ісландцах, шлёпках. Ну, розны тэатр ёсць, я табе скажу. Ну, так, разумею, але ўсё роўна, вось ёсць у нас гэта пачуццё, ведаеш, нейкага такога густу, нейкага адпаведнасці. Вот добрае слово, мне здаецца, мы разумеем, як адпаведна сітуацыі выглядаць. А ў беларусаў увогуле вялікі гардэроб?
Цікавае пытанне. Ведаеш, канешне, калі я працавала ў Мінску, то мне даводзілася разбіраць такія вялікія гардзеробы. Але ведаеш, зараз амаль кожны другі запыт да мяне зрабіць такі універсальны гардзеробчык, каб он змяшчаўся адну валізу. І што вось туды можна пакласці? Ты ведаеш, для мяне самой, як чалавека, які двойчы пераязджаў, гэта такая, і стылісткі, дарэчы, такая трагедія. Я нават хацела тебе распавесці такую гісторыю пра валізку і шмоткі. Мы ж з'язджалі з Кіева, калі пачалася вайна, і прыехалі ў Польшчу, а там прыходзілася... Я за менш чым за год у Кіеве абрасла шмоткамі. Чым? Рэчамі. Ну, люблю адзенне, і там много было. І вось я памятаю, што там я неяк вельмі хуценька збіралася, і вось нарэшце мы аказаліся ў Польшчы, і прыйшоў час разбіраць гэтыя валізкі. І я адчыняю і разумею, што я вось для мужа ўсё патрэбнае ўзяла, такое самае лепшае. Для сына ўсё ўзяла. А чамусьці для сябе такое, ведаеш, там джинсы кінула, ці шотачку, яшчэ штось. І вось як зараз памятаю, я сяджу над той валізкай. І ў першы раз з гэтага моманту, калі прыйшлося з'язджаць, плачу, сяджу над ёй, яны бегаюць вакол мяне, думаюць, ну зусім, маць, ведаеш таго. А вось так было крыўдна за ўсе там сукеначкі, спаднічкі, там упрыгожванне. І таму, так як ёсць такі запыт, такі неаднойчы ўжо быў, як гэта зрабіць, каб у гардзероб весь умяшчаўся в одну валізку. І для гэтага існуе такі стылістычны прыём, які называецца капсульны гардэроб. І ў прынцыпе, калі яго зрабіць з умом, то можа быць такі варыянт, што і ёсць што апрануць і на розныя выпадкі жыцця, і вось можна з ім неяк камбінаваць. Але, канешне, можа быць, без падказкі і падтрымкі стыліста будзе цяжкавата гэта зрабіць. Это ты вось рэкламуеш зараз свае паслугі, я так разумею. Раз ужо ты трошкі раней пачала рэкламаваць свае паслугі, я б з задавальненнем імі скарыстаўся. Ого. І прапаную табе зараз невялічкі інтэрактыў па разборы майго уласнага гардэроба. Таму што я шчыра думаў, што апрануць з табой на сустрэчу, але не прыдумаў. І таму голы сижу. Слушай, ну я не рызыкнула так, все ж таки вырашыла. Ну добра, што сабакі не людзі. Слухай, ну давай, бо такога досведу у мяне яшчэ не было разбіраць. І так, зараз, шаноўныя сябры, у нас будзе разбор гардэроба Чумкі. У меня, так сказать, таксама капсульны гардероб, тут не шмат у мяне цішотак, таму, я думаю, будзе проста. Валізачку змяшчаецца. Ну так, можаш браць па чарзе і, значыць, каментаваць, што это такое. Давай пачнем. Ну вось я бачу першы лук такі, да, у цябе собраны, такая кашулечка. Белая кашуля у мяне. А чаго без такога вось гэтага каўнерыка, так? Ну якая была, слухай, ну, выбіраць не прыходзілася. Я з'язджаў у вельмі такіх тэмпах хуткіх, таму... Разумею, ведаеш, каму ты расказваеш? Слухай, ты, мабыць, на Ваню Урганта паходзіш у такім луке. Так? Ну, мне здаецца, можа быць, у меня такія асацыяцыі. Ну, я ў ім таксама, у гэтым луке вяду выпускі навінаў свае. Так, дарэчы, паглядзіце. Такі абсалютна такі класічны дзелавы стыль, даволі сумненькі. Сумненькі? Ну, акуратненько. Можа было, напрыклад, вот камізэлечку трохі, можа быць, якую так пацікавіш, более цікавенькую какую-нибудь, рубчык нейкі, ці можа колер які цікавы. То шэрая, не ведаю. Ну, шэрая, як это... Хаця ты у нас зіма по цветотипу. Зіма. Да, зіма, холодненькая, так что, ну, можа і не дрэнна. Далее у меня есть такая-то вышиваначка такая. Цудоўна. Куды ты ў гэтым ходзіш? А вот я не ведаю, а куды вот мне можна сидеть? Может, такі там беларускі там варушняк. Потусіць, адарвацца. Ну і мне здаецца, раней ці пазней у цябе будзе вельмі добры повод апрануць яе. Будзеш, як мы казалі, да, пра Зеленскага. Вось таксама. І маўчаць, нарэшце замаўчу.
Да. І ўсе мы будзем ведаць, што можна апранацца і святкаваць. Так. Але есть такая вот эта casual, Casual. джинсовочка моя. Сапраўды. Ну, гэта такая база. Будзем лічыць, што гэта такая база твайго гардэробу. Ну, і пры гэтым, пры ўсім, даволі такая модненькая, бо дэнім зараз, як О, заўжды, Денім, да слова. некое новое слово. Дэнім, джинс. А, Дэнім. Так. Вось, гэта такая трендавая гісторыя, базавая, і можна якія-небудзь, ведаеш, акуляры такія Ой, у цікавыя. меня есть, я просто сегодня 10 их загубил, у меня такие зеленые. Зелёныя. Не, лепш такі, ведаеш, Ray-Ban такі вось, такая вот мадэлечка, разумееш? Каб такі вось, Кто? ну такая, Какие бан? карацей, ну такія стылёвыя патрэбна, ведаеш? Можа быць нейкі такі здесь капялюшык, то такі. А у меня были такие, это, колядные. Не. Ну, просто зараз не сезон. А гэта ж такое весёленькае, памаранчавае. Памаранчавае. Ведаеш, не вельмі трендавы зараз чамусьці. Чаму? І не ведаю. Ну, цябе, можа, і нічога так ярка. Не, конечно, могут сблытать тут этими, с курьерами, которые ежу разводят. О, да, ты ведаеш гэтай, которые на дорогах А, во, працуюць. ну. Вось, таму... Ну, ближэй до народа, слухай. Ну, а табе падабаецца? Я такі, ведаеш, дастаткова дэмакратычны стыліст. Калі табе дуже, господи, што во мне вылазіць? Дуже. Мне здавалося, што это украінскае слова. Ну, хай будзе так. Калі вельмі падабаецца, то можна. І які ж все ж таки у мяне это архетип? Архетип? Ой, ну цікава. Можа быць, усё ж такі ты такі мудрэц Мудрец? і трошки творчы. Мгм. Так? Творец. Творец? Творца? Творца, так. Мудрец? Artist, Artist. ведаеш. Добры, капсульны. А чаго не хапае? Пяцёрачку. Можа быць, штосьці трэба сказаць, каб дашылі мне? Ну, можа быць, нешта, ведаеш, надрэннае надвор'е. Мы ўсё ж такі тут і в Польшчы, яна нас не вельмі радуе. Тут, наконец-то стало тёпла, але, можа быць, такое, каб не быць брудненькім, а такое, можа быць, з капялюшыкам, нешта такое. Што можна апрануць на дрэннае надвор'е. Гардэроб мы разабралі, цяпер хачу ад цябе пачуць нейкую цікавую імігранцкую гісторыю. Ой, так. А яны у большасці такія не то, чтобы вельмі вясёлыя, але была і вясёлая. Ну, давай, вот Я, это ведаеш, класс. мала каму яе расказвала, бо так трошачкі яна выглядае, нібыта я такая не сарамлівая. Я ж беларусачка, я ж такая сарамлівая павінна быць. А Ну, гэта пора гісторыя- ўжо раскачагарвацца. Пара. І Ну. ты ведаеш, сапраўды была цікавая гісторыя, але яна адбылася ў Кіеве са мной. А атрымоўваецца, што гэта было в 21-м яшчэ годзе, так? Я тады ўжо працавала ў такім мадэльным агенцтве з дзяўчатамі, якія ладзілі розныя мерапрыемствы. І ўвогуле украінцы вельмі любяць конкурсы прыгажосці. І вось яны таксама, дзяўчаты на Чым багаты, ну? І дзяўчаты гэтыя ладзілі такі конкурс. І я дапамагала ім як стыліст знаходзіць дызайнераў, там, у пастаноўкі. І А ты ж толькі ў Украіне была вон без году неделя, не? Вось паспела, бачыш. Там з гэтым не было ніякіх праблем. І буквально астаецца 3 дня, 3 дні до ўжо мерапрыемства. Яны мне тэлефануюць і кажуць: Ганна, разумееш, такая сітуацыя. У нас павінны быць... Грошай няма, ты работаеш за ежу. Іншае. Вось у нас павінны быць 2 катэгорыі, міс і місіс. Міс – гэта дзяўчынкі, якія без дзяцей там до 30. Незамужнія. Незамужнія, так, і до 30. І больш сталыя дзяўчаты. І вось тых малодзенькіх дзяўчынак было 7 ці 10, карацей, быў набор. А тых, і павінна было быць роўная колькасць тых іншых. А місісам ужо не до этого, не до конкурсу. А місіс не дабралі адну. І вось не можам уже знайсці, уже, 3 дні осталось, ну куды? І кажуць: заткні дыру. Ну вот выйдзі, постой. Ну што табе цяжка? Я яшчэ аднекі... Так і сказалі? Заткні дыру, кажуць. Постой, выйдзі, каб Як было... быццам бы ты сантэхнік. Ну, я подумала, ну чаму не? Слухай, там такія сукенкі былі, што я подумала, калі яшчэ у мяне будзе ў жыцці такі шанс пахадзіць у такім адзенні.
Ну і я пагадзілася Заткнуть. гэта І заткнула іх? што ли? заткнула, ведаеш, і у сваёй весавой катэгорыі я атрымала карону. Кстати, дзе моя карона? Выйграла я конкурс. Падайце нам карону. Таму, ведаеш, на законных Гэтую правах- карону, дыадэму. Так, буду сядзець у сваёй законнай. Таму, Нічого сабе. ведаеш, што яшчэ было вельмі смешна. Мерапрыемства длілася вельмі доўга, а я адразу ж арганізатарам прасіла, каб яны ўвесь час падкрэслівалі, што я з Мінску, з Беларусі, і гэта абвяшчалі. Я, дарэчы, была адзіная дзяўчына з Беларусі, усе былі з розных мясцін, але ўсе былі ўкраінкі. Трохі жме. Вось. Не, карона, звычайна, не жме. Это так, з непрывычкі. І ён увесь час, калі у нас былі выхады, ведаеш, нават у купальніках, ён абвяшчаў, і вось Ганна Прышывалка, значыць, з Мінску. І вось, а мне апошні, разумееш, так як я першае месца занимала, апошнюю абвяшчалі. І ён уже так загаварыўся за гэтыя 4 часы, што калі мяне там даюць карону, і ён гаворыць так громко: «Миссис Беларусь!» Так что не подвела я, отстояла гонор родимый. Лепше сярод всіх украінак аказалась беларуска. Ну, у гэтым конкурсе так. Ой, Ганна, гляжу, ты у кароне засталася сидзець, так? Так, мне падабаецца. Ну, слухай, а вось тады, калі ты ўжо з каронай, законнае пытанне. Аб чым ты марыш, вось? Ёсць нейкая такая мара жыцця? Ведаеш, ой, все ж таки я здыму, сапраўды. Перашкаджае думаць? Перашкаджае думаць, так. Але ведаеш, апошні асабліва час, у меня такая мара. Ёсць такое дзіўнае месца ў Беларусі, цячэ рэчка Вілія і гарадок, ведаеш, Вілейка. Зусім побач ёсць цудоўны хутарок, у якім ёсць такі невялічкі надзел зямлі і домік, у якім я са сваім сынам праводзіла вельмі многа часу улетку. І гэта такое месца маёй моцы, разумееш? І вельмі мару я зноў... Хочацца вярнуцца? Так, зноў там апынуцца. Мода можа аб'яднаць Беларусь? Безумоўна можа. І, можа быць, гэта такі і будзе мой асабісты ўзнёсак у гэтую справу, аб'ядноўваць вакол моды, вакол прыгажосці, ведаеш. Гэта ж, цудоўна. Таму што я вельмі ўсім сэрцам веру ў нашых таленавітых майстроў. Ганна, дзякуй табе, даражэнька, што завітала сёння да мяне ў госці, і ў памяць пра нашу сустрэчу вось ужо з'явіўся на стале гэты залаты я. Калі ласка, это табе мой падарунак. Паставіш яго на нейкае там віднае месца, спадзяюся, ён дастаткова модны. Залаты зараз модны колер? Дзякуй. О, дзякуй. Ну і дзякуй вам, сябры, што глядзелі гэтае відэа. З вас падабайка, лайк, падпіска на мяне, на канал таксама Ганны. І да новых сустрэчаў. Пакуль! Пакуль! Пока іншыя справы тут у мяне. Якія? Ну, я ж табе казала, медыйныя розныя справы. Ну пра гэта яшчэ пагаворым. Пра гэта яшчэ пагаворым. Ну, не спяшайся. Я яшчэ не дагаварыў, пачакай. Подловіў, так? Пачакай.